Добрый вечер, шановное спадарства. Сегодня первый день листопада. Рад, что вы сегодня на моем канале, на Диаспоре Live. Диаспора Live там такая программа, куда я запрашаю людей, которые по своей воле, по воле лёса, по воле Лукашенко апынуліся у замежжы і займаюцца рознымі справамі, тому что все мы розныя людзі. І сёння я хочу прадставіць вам нашага гостя, хотя вы і так ужо ведаеце, хто сёння будзе, но все ж таки я скажу пару слоў аб гэтым годным чалавеке, аб Дзянісе Урбановича, аб грамадскам дзеячэ. Ён чацвёрты старшыня грамадскага аб'яднання «Малады фронт». У сакавіку 22 года, калі я сядзеў у турме, і многія іншыя беларусы, а многія былі ў эміграцыі, падчас уварвання Расіі ва ўкраіну, Урбанович запісаўся у беларускую роту тэробароны Украіны, потым далучыўся да беларускага палку імя Каліноўскага. У траўні 22 года паведамлялася, што Дзяніс Урбанович быў паранены падчас баёў, патрапіў у шпіталь з кантузіяй. У 23 годзе ў сакавіку Урбанович атрымаў медаль за баявыя заслугі ад Рады БНР. Вітаю вас, спадар Дзеніс. Вітаю, шановны спадар Сергей, шановныя сябры і сяброўкі, ну і, конечно же, паважаны беларускі народзе і сябры украінцы, якія таксама будуць, я спадзяюся, што будуць глядзець. Вось. Дзяніс, вельмі рад цябе бачыць, вельмі рад, што ўпершыню мы з табой перад эфірам скантактаваліся, паразмаўлялі. У нас сёння будзе вельмі складаная тэма, вельмі складаная, вельмі балючая, але карупцыя такая тэма, да, вельмі складаная, непрыемная. Но перад тым, як мы да гэтага прыступім, я хочу, Дзяніс, запытацца у цябе, а дзе ты был у 20-м годзе? Падчас нашай рэвалюцыі што рабіў? Так, в 20-м годзе... Жнівень. Жнівень. Былі выборы. Так. Ну, нібыта. В 20-м годзе, я памятаю, мяне затрымалі 31 траўня,